колеру вайна. Хто гэта ведае, скажыце, калі задоўга да жніва самлелі каласы ў жыце. Якога колеру вайна, калі не ўзняцца птушаняці, зайшлося крыкам немаўля, калі застрэленая маці. Якога колеру вайна, калі руйнуюць вёскі, танкі, калі знявечана зямля і не вяртаюцца світанкі. Якога колеру вайна, калі з крывёй змяшаўся пепел, як багна жыцця жыве яна, адрыхваецца ў лёсы потым, чыё сумленне не хварэе, хто болю спачуваць умее, таму падкажа хай журба, якога колеру вайна.